Добрый вечер. Я прочитаю вам оповедание итальянского письменника Дино Буццати «Qualcosa era successo». Нешта здарылася. Цягнік праехаў усяго некалькі кіламетраў, а дарога была доўгая. Мы меліся спыніцца толькі на вельмі далёкай канцавой станцыі, правёўшы ў падарожжы 10 гадзінаў, калі на адным з пераездаў я пабачыў з вакна маладую жанчыну. Это здарылася выпадкова. Я мог глядзець на безліч іншых рэчаў, аднак позірк мой упаў на яе. Яна не была прыгожая, постаць яе была нічым не прывабная, у ёй насамрэч не было нічога надзвычайнага. Не ведаю чаму, але сталася так, што я на яе паглядзеў. Было добра відаць, як яна абаперлася на шлагбаум, каб палюбавацца нашым цягніком, надзвычайным кур'ерам, паўночным экспрэсам, які для тутэйшага неадукаванага жыхарства быў увасабленнем багацця, лёгкага жыцця, авантурыстаў, шыкоўных скураных валізак, знакамітасцяў, зорак кіно. Гэтае дзівоснае відовішча паўтаралася раз на дзень і да таго ж было абсалютна бясплатным. Аднак, калі наш цягнік праязджаў міма яе, яна нават не паглядзела ў наш бок, хоць чакала там, мабыць, цэлую гадзіну, але стаяла, азірнуўшыся назад, і уважліва глядзела на чалавека, які бег да пераезду па дарозе і крычаў нешта, што мы, вядома ж, не маглі пачуць. Выглядала, нібыта ён бег на злом галавы, каб папярэдзіць жанчыну аб нейкай небяспецы. Гэта цягнулася імгнення, уся сцэна праляцела міма, а я задумаўся над тым, якую ж трывожную навіну мог прынесці той чалавек дзяўчыне, што прыйшла на нас паглядзець. І я ўжо пачынаў засынаць пад рытмічнае калыханне вагона, калі выпадкова, без сумневу тут можна гаварыць толькі пра чысты і просты збег акалічнасцяў, я заўважыў селяніна, які стаяў на нізенькай каменнай агароджы і нешта няспынна гукаў у бок вёскі, склаўшы рукі рупарам. І гэтым разам усё знікла за адзін момант, бо кур'ер ляцеў наперад, аднак я паспеў пабачыць некалькіх людзей, якія беглі праз лугі, праз палі, праз пасевы люцэрны, не зважаючы на тое, што яны яе топчуць, мабыць, адбывалася нешта надзвычай важнае. Яны беглі з розных бакоў, хто ад дому, хто ад прагалу ў жываплоце, хто ад вінаграднікаў ці чаго там яшчэ, і ўсе кіраваліся да той каменнай агароджы, на якой стаяў і гукаў той маладзён. Яны беглі, халера, як яны беглі, нібы спалоханыя нейкім раптоўным папярэджаннем, якое страшна іх турбавала і пазбаўляла спакою. Але, паўтараю, гэта працягвалася адно імгненне, адзін момант, і на далейшае назіранне часу не было. Як дзіўна, падумаў я, за некалькі кіламетраў ужо 2 выпадкі, калі людзі дазнаюцца нейкую нечаканую навіну, ці прынамсі так мне падавалася. Цяпер, нешта неясна западозрыўшы, я пачаў разглядаць вясковыя краявіды, дарогі, вёсачкі, гаспадаркі з неспакойным прадчуваннем. Можа, прычынаю быў мой асаблівы стан душы, аднак чым больш я назіраў за людзьмі, сялянамі, фурманамі і гэтак далей, тым больш мне здавалася, што паўсюль шырылася нейкае нязвыклае ажыўленне. Ну так, адкуль уся тая мітусня ў дварах, усе тыя занепакойныя жанчыны, тыя вазы, тая скаціна, паўсюль было тое самае. З-за хуткасці нельга было добра разгледзець, аднак я пайшоў у заклад, што паўсюль была тая самая прычына. Можа, у гэтых краях адзначаюцца нейкія святы, можа, людзі рыхтуюцца выехаць на кірмаш, але цягнік рухаўся наперад, а вёскі былі ахопленыя нейкім неспакоем, калі меркаваць па замяшанні. І тады я адчуў сувязь паміж жанчынай на пераездзе, маладзёнам на агароджы і беганінай сялянаў. Нешта здарылася, і мы тут у цягніку нічога пра гэта не ведалі. Я паглядзеў на сваіх спадарожнікаў, на тых, хто сядзеў у купе, на тых, хто стаяў на калідоры. Яны нічога не заўважалі. Яны выглядалі спакойнымі, а гаспадарыня гадоў 60 перада мною збіралася задрамаць. А можа, яны якраз аба ўсім здагадваліся? Так, яны таксама былі занепакоеныя, кожны сам па сабе, і не наважваліся пра гэта сказаць.
Не раз, нечакана кінуўшы позірк, я заспеў іх за тым, як яны нясмела пазіраюць у акно. Асабліва тая сонная спадарыня. Менавіта яна кратком назірала праз прыжмураныя павекі, а пасля раптам глядзела на мяне, ці я не раскрыў яе хітрыкі. Але чаго яны баяліся? Неапаль. Тут цягнік звычайна спыняецца. Але наш кур'ерскі сёння не. Праляцелі міма нас амаль на дотык рукі старыя дамы, і ў цьмяных дварах мы бачылі асветленыя вокны, а за імі, на адно імгненне, мужчынаў і жанчын, якія, схіліўшыся, пакавалі рэчы і зачынялі валізкі, так нам здавалася. Або я памыляўся, і ўсё гэта былі пустыя фантазіі. Яны рыхтаваліся да ад'езду. Куды? Дык значыць, не радасная навіна ўзбуджала гарады і вёскі, а нейкая пагроза, небяспека, папярэджанне аб бядзе. Пасля я казаў сабе, калі б здарылася нейкая сур'ёзная бяда, то наш цягнік бы спынілі. Але з цягніком усё было ў парадку, паўсюль зялёнае святло, стрэлкі працавалі ідэальна, як пры ўрачыстым адкрыцці чыгункі. Малады хлопец, што сядзеў побач са мной, устаў, нібы каб размяць ногі. Насамрэч ён хацеў лепш бачыць і выгнуўся нада мной, каб быць бліжэй да акна. За акном вёскі, сонца, белыя дарогі, а на дарогах фурманкі, грузавікі, групы людзей, што ішлі пехатою, даўгія караваны накшталт тых, што цягнуцца ў святыні ў дзень святога заступніка. Але іх было так шмат, яны былі ўсё гусцейшыя, чым бліжэй цягнік набліжаўся да поўначы. І ўсе трымаліся аднаго напрамку, усе кіраваліся на поўдзень, уцякалі ад небяспекі, тым часам як мы рухаліся проста ёй насустрач. З шалёнай хуткасцю мы імкнуліся ў бок вайны, рэвалюцыі, эпідэміі, пажару, ці што там яшчэ магло быць. Мы даведаемся пра гэта не раней, чым праз 5 гадзінаў, у момант прыбыцця, і, магчыма, будзе ўжо занадта позна. Ніхто нічога не казаў, ніхто не хацеў быць першым. Магчыма, кожны сумняваўся ў сабе, як гэта рабіў я, не ведаючы, напэўна, ці ўся гэтая трывога была рэальная, або гэта была проста нейкая шалёная ідэя, галюцынацыя, адна з тых абсурдных думак, якія сапраўды нараджаюцца ў цягніку, калі трошкі стомішся. Спадарыня перада мною ўздыхнула, прыкінуўшыся, нібыта абудзілася, і як кожны, хто, прачнуўшыся, механічна ўзнімае позірк, гэтак і яна ўзняла вочы і нібы выпадкова пачала ўглядацца ў ручку стоп-крана. І мы ўсе таксама паглядзелі на гэтую прыладу з аднолькавай думкай. Але ніхто не загаварыў, або не меў смеласці парушыць маўчанне, або проста не наважыўся спытацца ў іншых, ці яны не заўважылі за акном нешта ненармальнае. Цяпер дарогі ўжо кішэлі аўтамабілямі і людзьмі, усе яны кіраваліся на поўдзень. Перапоўненыя цягнікі ехалі нам насустрач. Поўныя неўразумелага здзіўлення былі позіркі тых, хто глядзеў, як мы праносімся міма, як ляцім з гэткай паспешлівасцю на поўнач. Станцыі ледзь умяшчалі людзей. Адны рабілі нам нейкія знакі, другія выкрыквалі нейкія фразы, з якіх да нас даляталі толькі галосныя гукі, як рэха ў гарах. Спадарыня насупраць утаропілася ў мяне. Рукамі, абвешанымі ўпрыгожаннямі, яна нервова камячыла насовачку, тым часам як позірк яе маліў мяне, каб я ўрэшце загаварыў, выратаваў іх ад гэтага маўчання, вымавіў пытанне, якога ўсе чакалі як Божай ласкі, і ніхто не наважваўся задаць яго першым. Вось яшчэ адзін горад. Калі цягнік, уязджаючы на станцыю, крыху запаволіў хаду, некалькі чалавек ускочылі, не хаваючы надзею, што машыніст спыніць цягнік. Замест гэтага мы грымучым віхрам праляцелі міма перонаў, дзе неспакойны натоўп сярод бязладных кучаў багажу мітусліва ціснуўся ў гатовы да ад'езду цягнік. Хлопец з пачкам газетаў спрабаваў нас дагнаць і махаў адной газецінай з вялікім чорным загалоўкам на першай старонцы. Тады спадарыня, што сядзела перада мною, раптоўна высунулася з вакна, паспрабавала схапіць газету, але пошуг ветру вырваў яе з ейных рук. Між пальцаў ацалеў толькі абрывак. Я заўважыў, што калі яна яго разгортвала, рукі ў яе дрыжалі.
Это быў трохкутны кавалак паперы. На ім можна было прачытаць назву газеты і толькі 3 апошнія літары загалоўку. «Цыя». І больш нічога. На другім баку дробныя паведамленні і абвесткі. Не кажучы ні слова, спадарыня прыўзняла абрывак, каб усе маглі яго бачыць. Але мы ўжо ўсе і так яго пабачылі, і цяпер рабілі выгляд, што проста яго не заўважаем. Мы, як апантаныя, ляцелі насустрач той невядомыя рэчы, што канчалася на «цыя», і гэта мусіла быць нешта сапраўды страшнае. Калі, толькі пачуўшы пра гэта навіну, вялікія масы людзей імгненна кідаліся на ўцёкі. Нейкая новая, магутная падзея падарвала жыццё ўсёй краіны. Мужчыны і жанчыны думалі толькі пра тое, як уратавацца, пакідаючы дом, працу, справы, ўсё. Але наш цягнік, не, гэты пракляты цягнік, ішоў наперад, як гадзіннік, нібы сумленны жаўнер, які ідзе на супор рэшткам разбітага войска, каб вярнуцца ў траншэі, ужо занятыя ворагам. І з прыстойнасці, з жалюгоднай чалавечай павагі ніхто з нас не меў смеласці зрабіць хоць нешта. О, цягнікі, гэтак падобныя на само жыццё. Заставалася яшчэ 2 гадзіны. Праз 2 гадзіны па прыездзе мы даведаемся пра наш супольны лёс. 2 гадзіны, 1,5, 1 гадзіна, і вось ужо пачала згушчацца цемра. Мы пабачылі здалёк агні нашага доўгачаканага гораду, і іх нерухомы бляск, які жоўтым німбам адбіваўся ў небе, крыху дадаў нам адвагі. Лакаматыў выдаў працяглы свіст, колы загрукалі па лабірынтах рэек. Вакзал, чорны выгін навесу над перонам, ліхтары, указальнікі – усё было на сваім звычайным месцы. Але, о жах! Калі наш кур'ерскі цягнік яшчэ пад'язджаў, я ўбачыў, што вакзал быў пусты. Пустка панавала на голых перонах, колькі б не шукаў ніводнага чалавека навокал. Цягнік канчаткова спыніўся. Мы выскачылі і пабеглі па ходніку да выхаду ў пошуку сабе падобных. Мне здалося, што я заўважыў справа ў глыбіні будынку, ў паўзмроку нейкага чалавека ў бярэце чыгуначніка, які тут жа знік за дзвярмі, гнаны неведамым жахам. Што здарылася? Няўжо мы не знойдзем у горадзе ніводнай жывой душы? І раптам пачуўся жаночы голас, высокі і рэзкі, як стрэл, ад якога ў нас застыла кроў у жылах. «Памажыце! Памажыце!» – закрычала жанчына, і крык разлёгся рэхам пад шклянымі скляпеннямі з пустой гулкасцю месцаў, пакінутых назаўсёды. Дабранач.